У зборніку беларускай паэзіі 1940-х гадоў прадстаўлены аўтографы амаль усіх беларускіх пісьменнікаў з партызанскіх зон. Ён быў выдадзены пасля вайны, а зараз захоўваецца ў калекцыі нацыянальнай бібліятэкі. На перыяд Великай Отчыннай вайны прыходзіцца росквіт творчасці такіх беларускіх знакамітых паэтаў, як Астрейка, Вялюгін, Бялевіч, Пятрусь Броўка, Кандрат Крапіва, Глебка, Максім Танк і шмат іншых аўтараў. Амаль усе з гэтых фамілій і аўтографаў мы можам пабачыць на выданні 49-го года, прысвечанага беларускай паэзіі, у тым ліку і ваеннага часу. У экспазіцыі змешчаны выданні і матэрыялы ваеннага і пасляваеннага часу, творы пісьменнікаў-франтавікоў. Сумесная праца вялася з нацыянальным архівам краіны. Яны прадставілі газеты ў арыгінале, якія былі створаны рукамі і на спецыяльных машынах непасрэдна на фронце. Выстава складаецца з двух частак, прысвечаных паэтычным і празаічным творам. Можна тут пабачыць унікальную аповесць «Я з вогненнай вёскі», якая сапраўднае такое месца займае не толькі ў нацыянальнай, але ў сусветнай літаратуры. Амаль першы такі твор прысвечаны жудасным успамінам тых, хто застаўся жывы пасля таго, як спалілі вёскі. Другі раздзел ужо прысвечаны паэзіі, самому улюбёнаму жанру ваеннага ліхалецця, бо гэтыя творы ствараліся непасрэдна ў землянках. Менавіта праз прозу і паэтычную спадчыну таго перыяду можна прасачыць, якія падзеі адбываліся падчас Вялікай Айчыннай вайны. А зараз яны застаюцца памяццю і нагадваюць пра гераізм народа. Творы мастацкай літаратуры адпаведнай тэматыкі можна ўбачыць да канца мая ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі.